Акунуцца ў культуру Індыі, Кітая, Англіі, Японіі, паспрабаваць чай з тульскага самавара і атрымаць асалоду ад напіткаў Паўднёвай Амерыкі ўсе жадаючыя змаглі ў парку імя 1 мая. Арганізатары фестывалю антыкафе «Чайный домик» і Брэсцкі гарвыканкам. Мы хотим немножечко, чтобы люди, когда развлекались, они пили не только какие-то горячительные напитки, а знали, что и чай – это тоже весело, это тоже вкусно, это тоже очень интересно и необычно, потому что для многих это что-то такое, я думаю, неизведанное. Стоит попробовать. Они просто не знают, какой это еще огромный мир – чай. Чайны свет заваяваў і Ягора Ласкага. Праца ў жыллёва-камунальнай гаспадарцы яму зусім не перашкодзіла спазнаць чайныя традыцыі і потым падзяліцца ведамі з усімі жадаючымі. Достаточно давно начинал я с китайской чайной традиции в 2003 году. Ну, постепенно захотелось чего-то более сложного, более интересного. Есть люди, которые интересуются для себя, то есть они никак не популяризируют ее. В общем-то, я тоже особо не занимаюсь ее популяризаторством, просто как-то стараюсь для себя осмыслить многие тенденции традиционной и китайской культуры, и японской культуры. На фестывалі гасцей чакаў горад майстроў, дэгустацыі гарбаты і кавы, майстар-класы па прыгатаўленні любімых напіткаў, таксама фотазоны і дэфіле аматараў касплею, мноства музычных і танцавальных сюрпрызаў. Сярод удзельнікаў фэсту былі і прадстаўнікі такой прафесіі, як каптэстар, чалавек, які можа расказаць абывацелям усё пра каву. В первую очередь надо выбрать те зерна кофе, которые вам нравятся по аромату, по вкусу, подобрать правильно помол. И кофе надо заваривать, чтобы температура воды не превышала 96-98 градусов. Сярод чайных экспертаў не толькі беларусы, але і госці з Кітая. А аматараў кавы і гарбаты не напалохала і пахмурнае надвор'е. Усяго фестываль наведалі некалькі сотняў чалавек. Мы приехали из Минска погостить в Брест и вот зашли на это мероприятие. У меня есть пожелание, чтобы, ну, больше было рекламы, больше было анонса, чтобы, скажем, республиканские организации подтягивались в этот проект. Фестываль гарбаты, кавы і добрага настрою ў Брэсце праходзіць ужо другі год запар. У перспектыве арганізатары імкнуцца да павелічэння колькасці ўдзельнікаў свята і большай папулярызацыі чайнай традыцыі. Максім Жэшка, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».